Было гэта ў далёкай мінуўшчыне, дзесьці ў 15-м пачатку 16-га стагоддзя. Тады нават камп'ютараў не было, і Windows'а не было таксама. Гэта быў настолькі цёмны час, што забаранялі слухаць Брытні Спірс, Підараў з Токіо Хатэла. Вапшэ тады гамасекаў народ не любіў. Іх палілі на вогнішчы, разбівалі ім яблішчы ад падлогу ці проста забівалі насмерць нагамі. Аднім словам, цяжка жылося нефармалам у сярэднявеччы. Я кажу, не было Брытні Спірс. Друкароў тады таксама не вельмі паважалі. Калі ў сям'і полацкага купца, па-нашаму часнага прадпрымальніка, нарадзіўся сын, ён вельмі не хацеў, чтоб той стаў друкарыць. Спачатку купец хацеў забіць сыночка. Але ён быў вельмі адукаваны, нават умеў счытаць на пальцах і ставіць крыжыкі замест подпісу. Таму купец толькі перацягнуў дзіцятка па пальцах малатком. У тыя часы замест друкароў была манаполія манахаў. Гэтыя манахі былі вельмі палахлівыя і баязлівыя, за гэта народ празваў іх пісцамі. Пісцы звычайна друкарылі ў адзіноце, ў сваёй келлі, адной рукой пры свеце лампады. Яны вельмі не любілі друкароў і кансерватыўна палілі іх на вогнішчы. Таму Скарына ў 1504 годзе вымушаны быў працягваць друкарскую справу ў кракаўскім універсітэце. Там ён вывучыўся друкаваць на станюках, двумя рукамі і нават нагамі. За гэта яго празвалі бакалаўрам, а вядучы друкары Еўропы каралём дручкуноў. Манахам-пісцам гэта вельмі не спадабалася, і яны дзеля таго, каб шугануць Францыска, спалілі на вогнішчы Джардана Бруна і двух жыдоў. Джардана Бруна за справу, ён лічыў, што зямля круглая, а жыдоў за проста так. Вапшэ жыдоў у сярэднія вякі не любілі, таму што ўсе бралі ў іх грошы ў доўг, аддаваць нікому не хацелася. Таму яўрэяў білі ўсе, просты люд, шляхта, чыноўнікі і нават каралі. Білі жыдоў па-рознаму, і па яблішчу нагамі, і галавой аб бэльку, і жумпалам па кумпалу, а п'яныя манахі зажымалі ім яйкі ў ціскі і прасілі грошай. Скарыну таксама выклікалі пісцы на допыт. Але той быў адукаваны, купіў дыплом кракаўскага універсітэта і адразу адказаў, што зямля квадратная. Манахі вымушаны былі адпусціць друкара. Тады ў 1517 годзе Скарына паехаў у Галандыю. У тыя часы нават у Галандыі підараў не любілі, а друкароў паважалі. Але Скарына не даехаў да Амстэрдаму, а пачаў друкарыць у Празе. Там ён друкарыў амаль 3 гады на розных станюках. Адкрыў калектыўную друкарню «Магутны кулачок». У хуткім часе «Магутны кулачок» спалілі пісцы. І ў той жа час у Скарыны рэзка скончылася віза, і яго паслалі ў Хойнікі. Ой, Хойнікі вельмі старажытнае і страшэннае паселішча. Такое страшэннае, што нават не ўпамінаецца ў летапісах. Людзей у Хойніках было вельмі мала, таму што цяжка было застацца чалавекам і быць жыхаром Хойнікаў адначасова. Карэннае насельніцтва мястэчка пакланялася богу самагону і яго сыну, Первачу. Днём жыхары варылі самагон, а вечарам яго пілі. Гэта быў іх асноўны занятак. Ноччу яны святкавалі 8 сакавіка і 23 лютага адначасова. Падчас святаў жыхары біліся паміж сабой насмерць, гвалцілі ўсё, што зловяць, пужалі мядзведзя голым членам. Інакш кажучы, весялеліся ад душы. Калі студэнту казалі, што яго адпраўляюць па размеркаванні ў Хойнікі, гэта было смяротным прыгаворам для маладога спецыяліста. Хойнікаў страніліся нават ваўкалакі і вампіры. Вельмі страшны быў там народ. Як вы здагадаліся, Скарына не паехаў у Хойнікі. Нахуй яму гэтыя Хойнікі? А паехаў у Маскву. У Маскве Скарына пачаў друкарыць на Чырвонай плошчы, каля маўзалея. Ён расставіў свае станюкі і пачаў марыць пра маскоўскую прапіску. Але масквічы з даўніх часоў не любілі іншаземцаў, а тым больш друкароў. Таму злосныя пісцы падгаварылі цара Васіля III паламаць станюкі і набіць яблішча Скарыне. Асветнік, калі ўбачыў маскоўскую інтэлігенцыю з каламі ў руках, адразу кінуў друкаваць і пабег з Расіі. Спыніўся ён толькі ў Празе. Там Францыск кінуў друкаваць, а стаў асабістым урачом у караля Фердынанда. Кароль у 70 гадоў хварэў імпатэнцыяй і склерозам.
Скарына, канечне, яго не вылечыў, але кожны ранак напамінаў каралю, што яго вялікасць імпатэнт. Скарына і памёр у Чэхіі. На яго пахаранах плакалі ад шчасця ўсе манахі-пісцы. Па-сапраўднаму плакаў толькі кароль Фердынанд, таму што ён быў імпатэнтам і старым маразматыкам. А дзяцей у Скарына не было, таму што ён усё жыццё друкаваў.